Здравствуйте, дорогие друзья! Привитание! Вот сколько мы путешествуем по Витебской области, не перестаем удивляться. Все-таки для какого количества талантов она стала родиной? Сапраўды, сёння мы отправляемся на Ушаччыну, якая подаровала нам трех народных письменников: Петруся Броўку, Василя Быкова и Рыгора Барадулина. Но еще, конечно, эти места связаны с трагическими событиями, но событиями, которые изменили ход войны. І наше падарожжа сёння будзе захапляльным, бо нас, як заўжды, чакае і дом рамёстваў, і нацыянальная кухня, і цікавыя людзі. Ушачи, встречай нас! Поехали! Сёння нашим экскурсоводом будет наставник истории Владимир Хамёнак. Владимир, добрый день. Добрый. И мы сустрэліся якраз у цэнтры Ушачаў для ваших двух выбітных земляков. Ну, першае, што дзякуй за тое, што вы до нас прыехалі. Вітаем вас сардэчна на гасціны Ушацкай зямлі. Што датычыцца Ушацкай зямлі, то наш земляк казаў: усё ж усім я спачуваю, хто на Ушаччыне не быў. Таму вам спачуваць не прыйдзецца. Самі Ушачы ўзгадваюцца ўпершыню ў 1484 годзе. Але ёсць і другая дата 1624. Якая на ўездзе? Да, якая на ўездзе, но знайшлася дата, якая сцвярджае, што Ушачы ўзгадваюцца раней. Што такое Ушачы, адкуль паходзіць назва? Ну, калі мы звяртаемся, напрыклад, да тлумачальнага слоўніка тапоніму Лемцюговай, якая тлумачыць больш грунтоўна беларускую тапаніміку, то трэба шукаць балцкія вытокі. Хутчэй за ўсё, гэта азначае чыстая вада, таму што ёсць рака, якая працякае па пасёлку. Ну, другое, больш міфалагічнае паходжанне, гэта тое, што была дзяўчынка Уша, якая потым ператварылася ў крыніцу. А чистая вода и зараз настолько, что может и не треба фильтра ніякие? Ну, фильтры я не видел, но пить можно. Рыба водится, все добро, купаются. Ну, то есть там находится еще и городский пляж. Мы когда въезжали в Ушачи, то видели герб. Расскажите немного его историю. Герб уникальный, он атрыманы ў 1758 годзе. На гербе выява святого Лаўрэна. Святы Лаўрэн пакутнік, но унікальнасць герба ў тым, насуперак усім правілам геральдыкі, на гербе змешчана два колеры, які, ну, гэта рабіць наогул нельга: жоўты і белы. Вось. І ў парадку выключэння, ну, дазволілі на шчыце нанесці Лаўрэна з белым і жоўтым колерам. У вас, как у учителя истории, хочу спросить, у вас в школе главный предмет – это история или литература? Ну, конечно, история. Ну, литература так само. Мы любим читать. Коли брать уже Ушацкую землю, я разумею ваш намек, конечно же, ну, мейнстрим Ушацкого района, конечно же, это литература. Кольки выдатных земляков, два народных поэты, один народный письменник Беларуси народились менавіта у нашем районе. І якраз таки, Владимир, мы сёння поедем па ўсім раёне, шмат дзе будзем, але ва Ушачах мы абавязкова павінны наведаць вельмі цікавы, знакаміты дом. Я называю гэты дом мека беларускай літаратуры, таму што там былі ўсе выдатныя літаратары нашай краіны, і зараз мы накіруемся туды. Пойдзем. Владимир, я шчыра прызнаюся, што калісьці марыў наведаць гэты дом, ну, калі дзядзька Рыгор, як яго паўсюль называлі, Рыгор Барадулін, быў яшчэ жывы, і можа тут з ім пасядзець на прыступачках, але, ну, дзядзькі Рыгора ўжо няма, але ёсць жыхары, і вы ў тым ліку, якія шмат пра яго што памятаюць. Ну, калі вы мруілі, то я ў гэтым доме быў, сапраўды народны паэт, таму што дзверы гэтай хаты былі адчынены
для ўсіх. У апошнія гады свайго жыцця паэт прыязджаў толькі летам адпачываць, і мне давялося ўсё ж такі схадзіць да яго ў госці. Я прыйшоў, ён працаваў над вершам, я падарыў яму кнігу, прадставіўся, мы з ім крыху пагутарылі, і потым ён мне вынес вось гэтую кнігу, якую падпісаў. Гэтая кніга, дарэчы, ну як мой талісман, і падпісана дарагому Владзіміру Хамёнку з земляцкай пашанай. Паэт тут не нарадзіўся, так, гэты дом быў крыху пазней пабудаваны, там вельмі утульна, вельмі цікавы інтэр'ер, ну, шмат рэчаў, якія належаць паэту. А як мясцовыя жыхары ставіліся да таго, што Рыгор Барадулін, народны паэт Беларусі, ну і вось тут жыве у вёсцы, прыязджае, ну, кожны наверное, лета. ухаживает за своим садом. Мясцовыя жыхары, ну, заўжды было прыемна яго сустрэць. Калі ён прыязджаў, ну, адразу па ўшачам разносіўся слух, што прыехаў Барадулін. Так, менавіта так. Ці як заўжды, напэўна, казалі, было такое «Акулінін малец», не? Ну, гэта больш сталыя людзі казалі. Ну, заўжды было цікава паглядзець на народнага паэта. Вось, тым больш, што ён нашых жыхароў называў ушацкія. Вось, напрыклад, у адным з вершаў, а ушацкія ведалі смак ва ўсім, бо жыццё любілі. Ён любіў гэтых людзей вельмі шчыра, ну і прасвяшчаў шмат вершаў. Нас завели в Центр дополнительного образования. Здесь нас встречает Анна Бабинок, педагог дополнительного образования и руководитель образцовой студии «Золотая соломка». Анна, здравствуйте. Здравствуйте. Добрый день. Расскажите, пожалуйста, что мы сегодня должны с вами научиться делать? Как непрофессионалам можно, конечно, предложить сделать вот такого вот аиста. Непрофессионалам. Непрофессионалам. Потому что это, в принципе, несложно. Делается из соломы верхнего слоя именно жито. Оно вот здесь вот специально такое худенькое, тоненькое, отобранное, сваренное и даже немножечко измененный цвет специально добавляла... Куркуму. Нет, нашатырный спирт, потому что, смотрите, вот она, например, настоящая вот такого вот цвета, это она отбеленная, но можно цвет изменить с помощью всяких разных химических средств. Аня, ну с вашей помощью у нас уже почти все получилось. Теперь нужно... Получается, нужно сделать так, чтобы они стояли, потому что это наши сувениры. Вот. Ой, да. Палец поколол. Должен был получиться аист. Ну, получилось. Я што скажу? Як заўжды кажуць, ай, усё проста. Нічога складанага няма, складана. Усё складана і толькі лёгка, калі ты ўжо займаешься гэтым, ну, шмат год, напэўна, тады лёгка. Да. Ну и нам тоже было несложно, потому что рядом с нами был такой прекрасный педагог. Вам спасибо, как самые лучшие ученики. У вас все получилось? Ганна, вам дзякуй, а мы далей, як тыя буслікі, паляцелі па ушацкай зямлі.
Адной з асноўных славутасцяў Ушач з'яўляецца архітэктурны помнік – касцёл святога Лаўрэнція. Будынак пачатку 20-го стагоддзя ў неагатычным стылі. За гэты час яго аблічча змянілася. Не стала дзвюх вежаў на фасадзе. У пачатку 18-го стагоддзя тут быў дамініканскі манастыр. Пасля Вялікай Айчыннай вайны касцёл не дзейнічаў. І толькі ў 1994 годзе быў адноўлены прыход, а ў 2001 годзе вернуты прыхаджанам касцёл. А на радзіме народнага паэта Петруся Броўкі нас сустракае загадчык дома музея Тацяна Пахолак. Добрый дзень, Тацяна. Здрасте. Добрый дзень. Калісьці вось там размяшчаўся маёнтак пана Вярэнькі, на якім працавалі бацькі Петруся Усцінавіча Броўкі. Сам паэт нарадзіўся ў гэтай маляўнічай мясцовасці, якая зрабіла свой адбітак у яго творчасці. Шмат вершаў прысвечана менавіта родным мясцінам, роднаму краю. Як успамінаюць жыхары гэтай вёсцы, ён у якасці старшыні маладолецкага сельсавета зрабіў вельмі шмат і для мясцовых жыхароў. То есть для местных это личность, это фигура и человек, о котором, да, сейчас здесь немного местных жителей, но о котором все равно вспоминают исключительно положительные вещи. Так, таму што нарадзіўся Пятрусь Броўка ў беднай сялянскай сям'і, пагэтаму ён ведаў становішча жыхароў вёскі і ўсім, чым мог, калі ён меў у сваіх руках уладу, ён дапамагаў. А добра, тады мясцовыя, вось, як яны ставіліся да яго творчасці? Зразумела, ёсць старшыня сельсавета, і можна было са сваімі нейкімі бытавымі праблемамі звяртацца, а наколькі ім была цікава творчасць яго вершы? Гэты момант быў вельмі цікавы, таму што ён арганізаваў маладзёжную ячэйку, якая потым ставіла спектаклі. Да гэтых спектакляў ён самастойна рыхтаваў сцэнарыі, ён з'яўляўся таксама і удзельнікам гэтых сцэнарыяў. І кожнае свята, кожны раз з задавальненнем выступаў перад сваімі аднавяскоўцамі разам са сваімі сябрамі. Удзельнічаў у гэтых пастаноўках. А что сейчас осталось здесь, в этой деревне, что напоминает о семье, о нем лично? На месцы былой хаты, якая была спалена гітлераўцамі ў гады Вялікай Айчыннай вайны, адбудаваны музей, які працуе зараз. То есть дом выглядел не так? Пабудова дома створана па ўспамінах родных і блізкіх сям'і Броўкаў. Але, канешне, у памерах яна увялічана. Павялічаны памеры дома, поэтому, ну, а вось размяшчэнне і унутраныя пабудовы, ўсё гэта захавалася. І адметным з'яўляецца тое, што захавалася дрэва, якое яшчэ пасадзілі бацькі, калі нарадзіўся сам Пятрусь Броўка. Гэта елка, якая знаходзіцца побач з домам Петруся Броўкі. Гэта дакладна вядома, што яна да, тая гэта самая? дакладны факт. Рядом с домом, да, который восстановлен, рядом с музеем, находится памятник. Памятник матери, да, Петруся Броўка? Так, памятник узведзены ў 1974 годзе. Маці паэта загінула ў Асвенцымі. Яна сваім жыццём выратавала жыццё маладой дзяўчыны. Маладой дзяўчыне ў той год спаўнялася 14 гадоў. І ў Асвенцыме кожны 10-ы павінен быў зрабіць крок у печ. І калі маці Петруся Броўкі пачула прозвішча знаёмай дзяўчыны, яна адштурхнула яе і сказала: табе трэба яшчэ пажыць. А я пажыла, хопіць, маё жыццё на гэтым скончылася. І вось гэтымі словамі яна шагнула ў печ. Гэтым самым захавала дзяўчыне жыццё.
А это правда, что здесь земля из Освенцима привезена? Так, у 1947 годзе, калі скончылася вайна, Пятрусь Броўка разам з Александром Твардовскім наведалі Александром Твардовским тем самым. Наведалі месцы лагера Освенцим. На свае вочы пабачыў тыя камеры, у якіх знаходзіліся узнікі. Узяў крышачку кавалачак зямлі, прывёз і захаваў на месцы былой хаты. А потым вось тут ужо праз некаторы час устанавілі помнік у маці паэта. У гонар маці. Ну, я прапаную зайсці ўсё ж такі ў дом-музей, хаця надвор'е такое прыемнае, што хацелася б яшчэ гуляць і гуляць па гэтых маляўнічых краявідах, але прапаную ўсё ж такі прайсці. Там ёсць што цікавага глянуць. Так, можна. На гэтым стале вы бачыце рэчы, якія належалі Петрусю Броўку. Сувеніры, якія ён прывозіў са сваіх паездак, акуляры. І самы дарагі сэрцу паэта гэта ручка, якой ён ствараў свае творы. Яна захоўваецца у нас у музеі і з'яўляецца вельмі ценным экспанатам. Яшчэ вельмі каштоўная рэч нашага музея з'яўляецца кручок, якім зачынялі дзверы. Пасля таго, як хата згарэла на папялішчы, яго знайшлі жыхары вёскі і захавалі да дзён адкрыцця музея. Сёння ён знаходзіцца ў нашым музеі. А таксама рэч, якая належала Петрусю Броўку, як мы ведаем, у часы вайны ён быў ваенным карэспандэнтам. У нас у музеі размешчана партупея Петруся Броўкі. О том, что в Ушачах есть большой мемориальный комплекс, знает, наверное, каждый. Но в память о каком событии мы вам напомним. Полоцко-Лепельская партизанская зона была одной из самых крупных партизанских зон. Немецкие войска предприняли несколько попыток карательных операций. В 1944 году в ночь с 4 на 5 мая партизаны осуществили легендарный прорыв Огненного кольца, вышли из окружения и вывели 15 тысяч человек мирного населения. Летом 1974 года на этом месте был воздвигнут мемориальный комплекс «Прорыв» – памятник партизанской славы. Весь ансамбль мемориального комплекса построен таким образом, что посетитель проходит по тому пути, в том направлении, в каком прорывались партизаны. Важным элементом мемориального ансамбля является братская могила. Она расположена на верхней площадке. Здесь захоронено более 450 партизан, воинов советской армии и мирных жителей, погибших при прорыве. После реконструкции комплекса здесь появилась импровизированная партизанская деревня, где можно познакомиться с бытом партизан. Вот мы наконец добрались еще до одной усадьбы, и можно только представить, что чувствовал здесь 100 лет назад Василий Быков. В 1924 году такая круглая дата отмечается.
И, наверное, вот отсюда, с этой точки, вот, глядя на дорогу, глядя на природу, какие-то мысли ему в голову приходили. На гэтым месцы гэта ўжо рэканструяваная хата пісьменніка. Тая не захавалася, на жаль, але яна рэканструявана па ўспамінах пісьменніка, і ў ёй ёсць экспанаты, якія належалі самому пісьменніку. Гэта лісты, калыска, у якой сям'я Быкавых качала дзяцей, нейкія асабістыя рэчы. І кожны год адзначаецца дзень народзінаў пісьменніка, і тут ладзяцца розныя літаратурныя імпрэзы, нават пастаноўкі з твораў. Мы яшчэ, дарэчы, не ўзгадалі аднаго выбітнага вашага земляка, гэта Геннадзь Гарбук, які звязаны з Ушаччынай. Ён тут і нарадзіўся, наколькі ведаю, вёска... Глыбачкі. Глыбачка, сучасны аграгарадок. Глыбачка, вось ён сам адтуль потым жыў у нашым пасёлку. Таксама ён здымаўся у кінастужкі «Знак бяды» па Васілю Быкаву. Таксама «Знак бяды», тут таксама пастаноўка ёсць. Мясцовы раённы дом культуры яе дэманструе гледачам. Мы тут, конечно, добра на заваленку так прохилились, и уже не хочется никуда ехать. Но надо все равно как-то взять себя в руки и собраться, потому что нам точно будет интересно сейчас и внутри музея, ну а затем нас ждет очень вкусное местное блюдо. Ну тогда идем оглядать музей. Пошли в музей. Нарэшце мы прыехалі ў вёску Кублічы да Ірыны Байрамавай, кіраўніцы Вушацкага народнага клуба «Прысмакі». І вось, Ваня, з гэтай прыгажуняй мы будзем гатаваць сёння бабку. Здрасте. Добрый день. Расскажите, почему именно это блюдо сегодня вы предлагаете нам приготовить вместе с вами? Ну, таму што страва бабка ў нашым раёне з'яўляецца вялікай папулярнасцю. Гэтае блюдо любіў Пятрусь Броўка. Все, тогда готовим. Для гэтага нам патрэбна бульба, цыбуля, Яйка, сала, крышачку мукі, перец. сметанки, шкварки. Я уже засушил рукава. В принципе, можно пачынаць. Так, я так разумею, я зноў буду бульбу терці, да? И лук резать. Волнительно, правда? Песни не хапае. Ну, вось і атрымалася наша смачная, румяная, беларуская бабка. Ай её. Шасти бульбин. Мы столько не готовили. Но гостеприимство. Спасибо большое, что посмотрели этот выпуск. Мы сейчас будем дегустировать бабку и представлять, что Пятрусь Броўка ел вот где-то здесь точно такую же. Цудоўная земля, сапраўды нездарма тут нарадзілася столькі таленавітых людзей. Дзякуй за гасціннасць. Я вельмі хочу яшчэ вярнуцца на Ушаччыну. Ну, что-то и мне подсказывает, что мы обязательно сюда еще вернемся. Но сейчас нам приятного аппетита. Ну а с вами до новых встреч. До сустрэчы. Давайте дербанить.